«Жив-быў горад». Мае вітанні, з вами Аляна Давыдова і некалькі хвілін пра самае цікавае, магчыма, малавядомае жыццё нашых вёсак і гарадоў. Самы паўночны ў Гродзенскай вобласці і галоўны ў раёне Смаргонскім. Да Гродна 260 кіламетраў, да Мінска 115. Навошта ехаць у Смаргонь? Наведаць помнік Ренесансу, касцёл Святога Міхаіла Архангела, даведацца ваенную гісторыю мёртвага горада і тое, што тут было падчас першай сусветнай. Зрабіць фото з мядзведзем у мядзвечай акадэміі, пакаштаваць смаргонскі пламбір і абаранкі, пагуляць па садзе камянёў. І вось на ім якраз спынімся. Знаходзіцца ў гарадскім парку, з'явіўся 10 гадоў таму падчас пленэру маладых скульптараў. Стваралі месяц, атрымалася цікавае, расказвае навуковы супрацоўнік смаргонскага гісторыка-краязнаўчага музея Вольга Самаркіна. Адно з іх дрэва жыцця дае магчымасць паразважаць над тым, што значыць у нашым жыцці. У жыцці кожнага чалавека сям'я. Мы бачым лікі, напэўна, гэта дзеці, бо старэйшыя, меншыя, ёсць некаторыя, якія небачныя, гэта, напэўна, яшчэ будучае патомства, а вось з гэтага боку. І заўсёды задаю пытанні, а што за адваротнага? А там лік бацькі і маці, але яны адно, таму што сапраўды сям'я гэта агульная. Ёсць у садзе млечны шлях, чакае беларускі асілак Волат, адна з самых значных работ, што па змесце, што па аб'ёмах, кілаграмах. Кажуць, што нават Волаты такія асілкі будавалі замкі, у тым ліку і Крэўскі замак. А вось, яшчэ перад намі работа скрыжавання. Ну, напэўна, у кожнага ёсць, вось, стаіць перад выбарам у жыцці ў пэўны час, такі лёс чалавека. Ёсць яшчэ работы цікавыя. Расліна, якую не трэба паліваць, бо ў камяні, гэта ўсё камяні, такія магутныя. Гэта квадрактус. Далей, калі прайсці, то там яшчэ адна цікавая работа. Гэта неба і зямля. Таксама прадстаўлена жамчужынка нашага горада. Гэта касцёл Святога Міхаіла Арханёла. Ён зроблены ў камяні таксама. Вельмі цікавы. Прадстаўлена і тое, з чаго калісьці пачыналася чалавечая цывілізацыя. Калі Бог стварыў зямлю. Першымі яе жыхарамі былі Адам і Ева, таму такі Эдэм прадстаўлена. Вось, ну і адна работа уже крышку па-за межамі гарадскога парку, называецца «Да неба». Такі погляд у неба. Гэта чыстае, празрыстае, прыгожае неба. Прыгожа ў Смаргоні не толькі неба, але і зямля, і вада, і канструкцыі, якія злучаюць дзве часткі. Масты маю на ўвазе. Адзін такі каля палаца шлюбу знаходзіцца. Прапаную таксама сваім гасцям, хто турбуецца наконт сямейнага жыцця, то ёсць магчымасць прыехаць у Смаргонь, прайсці праз мост маладажонаў, прысесці. У нас вельмі цудоўнае такое ёсць дрэва шчасця. Пасядзіўшы там, паразважаўшы, напэўна, можна прыйсці да думкі аб тым, што як цудоўна выйсці за муж, або як цудоўна жаніцца. Таму вельмі запрашаем вас прыехаць у Смаргонь і вось адчуць такое. І не толькі такое, а рознае. Смаргонь шчодры горад, з радасцю падзеліцца ўсім добрым і пазітыўным. Словам, прыязджайце. Пакуль усё. Да сустрэчы. Жыў быў горад.